А цяпер невялікі экскурс у гісторыю. Сям'я Друцкіх-Любецкіх, шляхетны і некалі знакаміты беларускі род, раскіданы па свеце гістарычнымі абставінамі. Род, які некалі падзяліла савецка-польская мяжа на чужых і сваіх. Хто пра іх сёння ведае? Гісторык Ігар Мельнікаў вяртае імёны з-за нябыту чарговай выставы, а наша журналістка Тацяна Уласенка паразмаўляла з ім. Глядзіце ўжо зараз. Гэтая выстава называецца «Новае поле на мяжы цывілізацыі». Адкуль такая назва, чаму на мяжы цывілізацыі? Што гэта азначае? Насамрэч, мяжа паміж двумя такімі светамі, з аднаго боку варожага, з другого боку гэта адна Беларусь падзеленая, гэта імперыя Сталіна і гэта другая Рэч Паспалітая, міжваенная Польша. Заходняя Беларусь, усходняя Беларусь, падзеленая рыжскай мяжой, і зразумела, што тут мы знаходзімся не выпадкова, бо менавіта здесь знаходзілася і камендатура савецкая ў Новым полі, і застава была савецкая, і будынак захаваўся палацу Друцкіх-Любецкіх. Выстава прысвечаная сям'і Друцкіх-Любецкіх. Каму гэтая тэма можа быць цікавая? Ці будзе яна цікавая звычайным беларусам? Бо збольшага мы ўсе ведаем гісторыю сем'яў Сапегаў, Радзівілаў. Ну, а Друцкія-Любецкія, што за яны і чаму так важныя для нашай гісторыі? Насамрэч, вы, па сутнасці, ўжо і адказалі на гэтае пытанне. Шкада, што пра Друцкіх-Любецкіх не памятаюць сённяшняй Беларусі. Гэта былі ўзроўні Вайніловіча людзі, узроўні тых жа Радзівілаў, багатыя землеўласнікі, людзі вялікай культуры, высокай культуры, людзі, якія пачатак якіх браўся яшчэ ад Рюрыка, насамрэч. І гэтая гісторыя на вялікай жалі забыта была, але нават прадстаўнікі сям'і Друцкіх-Любецкіх з 20-го стагоддзя гэта цікавая старонка беларускай гісторыі. Геранім Друцкі-Любецкі, член Дзяржаўнай думы Расійскай імперіі, чалавек, які падтрымліваў развіццё беларускіх народных промыслаў, падтрымліваў развіццё сельскагаспадарчай культуры ў беларускіх сялян. А Константин Друцкі-Любецкі, яго сын, гэта падпалкоўнік, палкоўнік, камандзір віленскай брыгады кавалерыі, удзельнік вераснёўскай кампаніі 39-го года, з беларусамі змагаўся, разам з беларусамі змагаўся супраць нацыстаў. І ён ахвяра катынскіх расстрэлаў, ён ахвяра якраз гэтых сталінскіх рэпрэсій. Крысціна Друцкая-Любецкая, гэта я заўсёды кажу пра экскурсіі. На экскурсіях гэта сімвол трагедыі падзеленай Беларусі, бо дзяўчына загінула якраз на той мяжы 21. Тлумачце, хто гэта? Гэта дачка Гераніма Друцкага-Любецкага і сестра якраз Константина Друцкага-Любецкага. І мы доўга шукалі, па крупіцах збіралі інфармацыю пра гэту дзяўчыну, бо былі розныя міфы там і пра гвалт, і пра гэтак далей. Але чалавек ішоў сюды, меў пры сябе браўнінг, перайшоў нелегальную мяжу, трапіў у рукі памежнікаў, забіла на савецкага памежніка, была сама забітая савецкімі памежнікамі, пахаваная здесь, і потым перапахавана ўжо ў Ракаве. І трагедыя гэтай дзяўчыны гэта якраз трагедыя падзеленай Беларусі, бо дзяўчына загінула на гэтай мяжы ля вёскі Целяшевічы пад Рубяжевічамі і пахаваны ў Ракаве сёння. Калі казаць пра экспанаты гэтай выставы, то які экспанат самы дарагі вашаму сэрцу і можа быць адным з самых цікавых экспанатаў з гэтай выставы? Калі ласка, можам прайсці, вось вы паглядзіце, насамрэч, гэта цікавы здымак Крысціны Друцкай-Любецкай, які быў узяты з яе візітоўкі. Гэта вельмі цікава, бо тут маці, якраз Марыя Друцкая-Любецкая з Грабоўскіх, яна якраз напісала, калі нарадзілася і дзе нарадзілася ў Новым полю Крысціна Друцкай-Любецкай, калі яна памерла, вось была забіта якраз у траўні 21-го года. Вельмі цікавы здымак тут якраз антураж, як выглядае ўнутраны убранства гэтага палаца Друцкіх-Любецкіх у Новым полі. Палац зусім побач, а вось такі цікавы від, гэта трэба было шукаць у архівах. І вось цікавы дакумент. Гэта ўзнагароднае пасведчанне Константина Друцкага-Любецкага, які атрымаў вертусі мілітарій за якраз удзел у польска-бальшавіцкай вайне. Все гэта захоўваецца ў арыгіналах у сям'і Друцкіх-Любецкіх d'Ангелеў, а копіі вось зараз прадстаўлены на гэтай нашай выставе. Ігар, а з якімі яшчэ мясцінамі звязаная гісторыя сям'і Друцкіх-Любецкіх, бо людзі могуць жыць недзе побач і не ведаць гэтага? Ну, гэта і Парахоньск, там на Піншыне вельмі шмат, і Палессе вельмі шмат, і сядзібы Скірмонтаў, зараз уже не памятаю гэтае месца, але тут на выставе гэта прапісана. Досыць шмат цікавых мясцін, якія, калісьці былі звязаны, зараз ужо, можа, і палацаў няма, уже гісторыі няма, але, вот, прынамсі, я думаю, што гэтая выстава паспрыяе таму, каб людзі ўзгадалі гэтую гісторыю, каб памяць
памяталі гэтых людзей, добрых гаспадароў, людзей, якія дбалі пра нашу Беларусь. І гэтая выстава як гістарычнае вяртанне друцкіх любецкіх пакуль новае поле, будзем гуляць далей. Што ж, дзякую за запрашэнне. Мы таксама заахвочваем вас прыехаць у вёску Новае поле, 30 кіламетраў ад Менску. Гэта вуліца Студэнцкая 1, тым больш, што выстава бясплатная. І з вами былі Ігор Мельнікаў, Тацяна Ўласенка, Белсат.